Добрага ранку, дзяўчынкі і хлопчыкі. Сёння мы будзем шукаць самую дасканалую форму ў свеце. Ну, у мяне ўсё гатова. Толькі нашай Касі нешта няма. Ой, я тут! Прывітанне, сябры! Вось, прынесла! Што гэта? Ну, ты ж просіў падумаць, прадмет якой формы мне падаецца дасканалым і які б я назвала чароўным. І ты выбрала куб? Ага, кубік. Ён мне вельмі падабаецца. Так, гэта вельмі цікавая форма. Давайце узгадаем, дзе яе можна ўбачыць. Ну, шмат дзе. Многія дамы маюць форму куба. Правільна, бо так іх зручна будаваць. І некаторыя пакоі ў дамах таксама. І мой стол каля ложачка. Квадратаў і кубоў многа. А зараз глядзі уважліва. Гляджу. Што атрымліваецца? Ух ты! Квадрат ператварыўся ў круг. Так. Але чаму? Таму што круг і шар самыя дасканалыя фігуры, а ўсе астатнія імкнуцца ў іх ператварыцца. Глядзі, што я яшчэ зраблю. О, сонца! Наша сонейка сапраўды мае форму круга. Но гэты круг ты пазнала? А гэта наша зямля? Так, правільна. Як цікава! Я раней не заўважала, што вакол столькі ўсяго круглага. Давай яшчэ знойдзем. Абавязкова, толькі пасля мульціка. А, ну добра. Мульцік прапускаць нельга, а потым працягнем. Ну, Ваня, мульцік скончыўся. Давай далей шукаць круглыя прадметы. Вось, напрыклад. Ой, машинка? А дзе тут круг? А ты прыгледзься, чаму яна едзе? З-за колаў. А колы якой формы? Круглай. Правільна. Без іх ні адна машына, ні адзін ровар не маглі зрушыць з месца. Сапраўды? Здорава! А яшчэ дзе круг ці шар можна сустрэць? Дзе заўгодна. І звычайны шарык, і першы лятальны апарат, паветраны шар, таксама былі круглыя. А яшчэ парасон нагадвае круг. Так і ёсць. Азірніся вакол, колькі круглых прадметаў убачыць можна. Бачу, мячык. Але оп! А яшчэ кубачак і талерка. Так. Карусель, на якой мы з Лесікам учора каталіся, таксама круглая. Так, а яшчэ гарбуз, апельсін, яблык. Руль у машыны і нават птушкі свае гняздачкі звычайна будуюць круглымі. Атрымліваецца, круг можна сапраўды знайсці дзе заўгодна. Як я гэта раней не заўважала. Проста ты не звяртала ўвагі. Сапраўды, чароўная фігура круг. Гэта я і хацеў усім даказаць. Ваня, а давай запросім і гледачоў далучацца да нашай гульні. Што ты маеш на ўвазе? Няхай яны намалююць нам мноства прадметаў, якія нагадваюць круг ці шар. Цудоўная ідэя. Абвяшчаем конкурс, сябры. Той, у каго будзе болей за ўсё круглых прадметаў на малюнку, пераможа. І атрымае прызы ад нас і часопіс «Рюкзачок». Адрасы нашы памятаеце? Электронны добраранок.tv@gmail.com. І паштовы 220-114, город Мінск, вуліцу Макаёнка, 9. Будзем чакаць вашых лістоў. Ну, а зараз яшчэ адзін мультфільм. Ваня, а вось з чаго, па-твойму, зроблена папера, на якой мы малюем і пішам? А ты што, не ведаеш? Ведаю, проста цябе і ўсіх нашых гледачоў праверыць хачу. Вось як. Ну што, адкажам нашай Касі, сябры? Добра. Паперу робяць з дрэва. Правільна. Усе гэтыя беленькія аркушыкі зроблены з бяроз ды елак. Тых, што ў лесе растуць. Так, людзі даўно навучыліся рабіць паперу. А калі гэта было, дарэчы? І дзе ўпершыню? 1000 гадоў таму у Кітаі. Потым папера з'явілася ва ўсім свеце. Добра, вядома, што яе вынайшлі. Але ведаеш, Ваня, мне ўсё вельмі шкада дрэўцы. Колькі ж іх трэба, каб зрабіць усяго одну кніжку? Так, шмат.
люди стараются меньше вырубать лесы, робяць спецыяльныя пасадкі для папяровых фабрык, але лясы, на жаль, усё роўна паступова знікаюць. Што ж выходзіць, яны могуць зусім знікнуць? Спадзяюся, гэтага не здарыцца. Лясы вельмі важныя. А я ведаю, як мы можам спыніць іх знікненне. У першую чаргу не ламаць дрэўцы. Я сама бачыла, некаторыя дзеткі іх крыўдзяць. Не рабіце так болей, добра? А многія не шкадуюць паперы, асабліва калі малююць. Так, пэцкалі і выкінулі аркуш. І другі ўзялі. Так таксама нельга. Асабіста я болей не буду. З сённяшняга дня пачынаю берагчы паперу, каб зберагчы нашы лясы. Далучайцеся і вы, сябры. А зараз гэта можна зрабіць вельмі проста. Ты пра што? Пра электронныя тэхналогіі. Зараз можна і пісаць, і маляваць у камп'ютарах. Сапраўды, і ўсе дрэвы скажуць нам за гэта дзякуй. Добрую размову ты пачала, Кася. Карысную. Так, я малайчына. Малайчына. А зараз я прапаную паглядзець мультфільм. І мы з гледачамі не супраць. А давай я напишу так. У нас усё добра, бывай і ўсё. Але дзяўчынцы цікава даведацца больш. Пакуль ішоў мульцік, я атрымала электронны ліст ад сваёй сяброўкі Каці, якая жыве ў гародні. Мы з ёю пазнаёміліся зусім нядаўна ў нашым двары, калі яна прыязджала ў Мінск да сваёй бабулі і дамовіліся перапісвацца. Але правільныя лісты пісаць таксама навука. Я ніколі не пісала, таму не ўмею. А вы, сябры, чуеш, не ўсе ведаюць. Але мы гэта выправім. Перш за ўсё, трэба ў лісе павітацца. Напісаць прывітанне Каця, так? Так будзе цудоўна. А пасля трэба напісаць, як табе прыемна атрымаць ад яе ліст. Ага, зразумела. Напрыклад, як добра, што ты напісала мне, правильно? Будзе цудоўна. А потым трэба выказаць добрыя адносіны да яе навін. Было ў Каці што-небудзь цікавае? Так, яна напісала, што наведала зоопарк, і ёй там вельмі спадабалася. Вось напішы, што табе гэта таксама вельмі цікава, і ты таксама хацела б пайсці. Так і ёсць. А яшчэ што? Пасля трэба адказаць на яе пытанні. Каця цікавілася нечым? Так, запыталася, што ў мяне новага. Якая выхаваная дзяўчынка. Дык што ў цябе новага? Шмат чаго. Мы з Лесікам запускалі паветранага змея, вывучалі новую гульню, хадзілі ў цырк. Ой, адразу і не ўспомніш. Выбяры тое, што табе спадабалася больш за ўсё, і напішы. А потым напішы, што і надалей рада атрымліваць лісты ад Каці. Гэта ж так? Так. Запомніла? А ў канцы абавязкова развітайся. Ага, добра. Зараз усё гэта і напішу. А вы не падглядвайце. Не будзем. Толькі спачатку не забудзься развітацца з нашымі гледачамі. Яны ж таксама твае сябры. Ой, вядома, яшчэ якія. Самыя важныя. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце. Мы, як заўсёды, сустрэнемся зранку. У нашым добраранку. Ну ўсё, я пішу.